Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Сёння буду чытаць вам 5-ю заключную частку майго шматсерыйнага фантастычнага аповеда «Чалавечы фактар». Спадарства, ці спадабаўся вам такі погляд на гісторыю чалавецтва і на падзеі, якія мы назіраем сёння ў свеце? І мяне яшчэ цікавіць, ці даспадобы вам такія доўгія фарматы аповедаў у агучцы. Дзяліцеся сваімі думкамі ў каментарах і цісніце падабайкі. Паехалі! 4 месяцы пад зямлёй пралецелі хутка і адначасова цягнуліся вельмі павольна. Міністры, апошнія з безлічы чыноўнікаў, што захаваліся ў былой краіне, прызначылі сябе загадваць харчовымі прыпасамі і ўвесь час спрачаліся, хто мусіць атрымаць большы паёк. Яны выносілі прапазіцыі на агульнае слуханне, выказвалі свае думкі, лаялі адзін аднаго, галасавалі, аспрэчвалі вынікі і ўсё пачыналася нанова. Сакратара міністры прымушалі дасканала запісваць усё, што адбываецца, каб у любым спрэчным выпадку можна было знайсці неабходны запіс у стэнаграме і сунуць яго ў нос апанента. Іваноў і Раскосаў спярша ўспрымалі загады міністраў сур'ёзна, пакуль не зразумелі, што тыя папросту звар'яцелі. Тое ж адбылося і са спадаром прэзідэнтам. На 8-й дзень ён асэнсаваў жуду падзей, што адбыліся праз ягоны ўдзел у тым ліку, і застрэліўся. Усё сваё жыццё спадар-прэзідэнт марыў валодаць светам, жадаў, каб ворагі трэсліся ад страху перад ім і скланялі галовы, прызнаючы ягоную веліч. Але ўсё знікла. Чалавецтва знікла. Усё страціла будзе-які сэнс, і адзіным выхадам для ўладалюба стала куля. Раскосаў абярнуў цела ў коўдру і з дапамогай Іванова адцягнуў яго ў лядоўню. Халодны склеп, які раней хаваў у сваіх нетрах запасы ежы, а цяпер пераўтварыўся ў грабніцу тырана. Бо ён і сапраўды быў тыранам, які кашмарыў увесь свет сваімі амбіцыямі. Пасмейваючыся, прашаптаў Раскосаў і зачыніў лядоўню. Прадукты адтуль яны з Івановым вынеслі, падзялілі паміж сабой і міністрамі і астатні час правялі асобна ад былых аўтарытэтаў краіны. Раскосаў знайшоў у пакоі прэзідэнта бібліятэку і ад радасці некалькі хвілін скакаў на месцы. «Не памятаю, калі чытаў апошні раз і што менавіта», – смяяўся хлопец. «Але ж цяпер прачытаю ўсё». І так ён і зрабіў. Браў кніжку, прачытваў яе за 2-3 дні, гадзіну губляў на тое, каб падзяліцца з Івановым асабістымі думкамі і браўся за наступную. Раскосаў чытаў Іванову ўслых, бо думаў, што гук жывога голасу не дасць лейтэнанту захраснуць у багне адчаю, а цікавыя сюжэты ці важныя навуковыя адкрыцці, зафіксаваныя на папяровых старонках, павернуць яго да жыцця. Увесь другі месяц зняволення пад зямлёй Іваноў правёў моўчкі, амаль не еў і не падымаўся з ложку, бо быў прыціснуты цяжкім грузам адказнасці за знішчэнне чалавецтва. Адным вечарам Раскосаў шчыра сказаў яму: «Ці злуюся я на цябе за тое, што ты зруйнаваў маю мару пабудаваць свой дом? Вядома, злуюся. Але я дакладна ведаю, што ты зрабіў гэтае ненаўмысна. Ты, лейтэнант, сыграў ролю каталізатара, падліў алей у агонь, кінуў запалку ў сухое галлё. Чакай, прыдумаў лепшую метафору. Ты ўвасабляеш сабой звяно доўгага ланцугу, імя якому чалавечы фактар». Раскосаў радасна засмяяўся сваёй ідэі. «Той свет, які мы ведалі і лічылі нармальным, – працягваў хлопец, – быў хворы на галаву. Ці пачалося гэта з першым крокам першага чалавека на зямлі, ці хвароба авалодала чалавецтвам пазней, мне невядома. Але вось гэты канец самы натуральны для нас, для хворых людзей. Бо нельга будаваць шчаслівую будучыню з дапамогай зброі. Адзін чалавек не можа быць вартым за мільёны, а мільёны не павінны бясспрэчна слухацца аднаго. І калі ў нетрах краіны ты хаваеш ядзерныя ракеты і бясконца пагражаеш імі, то калісьці яны маюць выбухнуць. Бо, як казаў спадар Станіслаўскі, калі ў першым акце спектакля на сцяне вісіць ружо, у трэцім яно абавязкова стрэліць. Нам з табой, Іваноў, пашанцавала жыць у трэцім акце», – падсумаваў Раскосаў і сумна засмяяўся. Праз 2 месяцы хлопцы вырашылі выходзіць на паверхню. Яны знайшлі ахоўныя касцюмы, сабралі ў сумкі прыпасы і няспешна выйшлі на паверхню. «Разумееш, Іваноў, чаму падзеі мусілі скласціся менавіта такім чынам?» – спытаў Раскосаў. Лейтэнант паматаў галавой. «Бо гэтыя сволачы рыхтаваліся да выбуху. Глядзі, які прадуманы бункер яны для сябе стварылі. Нават паклапаціліся пра адзенне для выхаду на атручаную радыяцыяй паверхню. Яны спадзяваліся націснуць на свой чырвоны прыціск, перажыць выбухі і яшчэ пажыць удосталь. Але ж спадар лёс паслаў ім цябе, Іваноў». Раскосаў зарагатаў. У рэспіратары смех ягоны гучаў здушана. Воблік горада было не пазнаць. Чырвоны дом і ўсе астатнія будынкі ў цэнтры ляжалі абыякавымі руінамі.
Ні адзінае жывое душы напарнікі не напаткалі на сваім шляху да акружной дарогі. Ды і потым нікога нідзе не было. Быццам усе дамовіліся і сышлі кудысьці. Пустэча моцна ўразіла Раскосава, і цяпер з кожным днём ён усё менш размаўляў. Не ўсміхаўся ўвогуле і толькі панура глядзеў з-пад броваў, нізка апусціўшы галаву. Падчас аднаго з прыстанкаў Раскосаў доўга ўглядаўся ў пражэрлівае полымя кастра, на якім Іваноў гатаваў вячэру, а потым раптам прамовіў: «Адукацыя». Іваноў здзіўлена паглядзеў на таварыша, які за месяц прамовіў першае слова і памяшаў лыжкай у рондалі. Раскосаў маўчаў. Яму было што дадаць, але на твары ягоным адлюстроўвалася агіда не то ад асабістага голасу, не то ад словаў, якія абавязкова неабходна вымавіць, каб суразмоўнік іх пачуў і, можа, нават зразумеў. Але думкі гэтыя ўжо пэўны час апаноўвалі розумам Раскосава, і больш трымаць іх у галаве было нельга. Яму падалося, што праз рот, праз словы, яны нарэшце сыдуць і пакінуць яго ў спакоі. Раскосаў уздыхнуў і працягнуў павольна, вымаўляючы з неахвотай: «Адукацыя, лейтэнант, здаецца, адзінае, што мае значэнне». Іваноў падумаў крыху і, не дачакаўшыся тлумачэння, спытаў: «Чаму?» «Адукацыя і асвета робяць з чалавека па сутнасці звера, разумную істоту, здатную на вялікія подзвігі. Адукацыя і цікаўны розум дапамаглі чалавецтву стварыць медыцыну, якая ратуе жыццё, паляцець у космас, дазнацца пра таямніцу стварэння нашай планеты». «Гэта сапраўды так», – паківаў Іваноў і разліў суп па талерках. Раскосаў неахвотна пакруціў лыжкай у супе і адставіў талерку. «Мы апошнія людзі на зямлі. Не мы ўдвох, а тыя рэшткі, што хаваюцца там-сям», – працягваў Раскосаў задумліва. «З дапамогай адукацыі мы зможам пабудаваць новае грамадства. І ведаеш, што я сцяміў?» У вачах Раскосава танчыла полымя, а ў глыбіні хаваўся морак, адчай, абыякавасць і смерць. Гэтакі позірк сябра моцна спалохаў Іванова, і хлопец сцепануўся і апусціў вочы ў талерку. Раскосаў працягнуў разважаць. Ва ўсіх драпежнікаў была свая асаблівая зброя, якая дапамагала ім выжыць. Так адукацыя стала зброяй чалавецтва. Зброяй, якая дапамагла нам узнесціся высока-высока. І гэтая ж зброя знішчыла ўсіх нас. Мы можам стварыць новае грамадства, прынесці свае веды, навучыць людзей. Пакаленне за пакаленнем будзе атрымліваць адукацыю і працаваць дзеля будучыні, каб раптам у адзін звычайны дзень усё выбухнула знову. Дык ці ёсць сэнс у тым, каб чалавек, як від, працягваў жыць?» Іваноў нічога не адказаў. Ён быў уражаны цемрай, якая ахутвала думкі некалі жыццярадаснага напарніка Раскосава. Наступнай раніцай Іваноў знайшоў сябра павешаным. Ліючы слёзы, хлопец пахаваў Раскосава і пайшоў далей. Словы пра адукацыю, пра асвету і веды, якія чалавецтва накоплівала тысячы і тысячы гадоў, моцна ўразілі яго. І прадзіраючыся скрозь сумёты снегу і лютыя маразы, лейтэнант у подумках спрачаўся з сябрам. Іваноў раз за разам даказваў мысленнаму Раскосаву, што гэты выпадак разавы і што ў чалавецтва ёсць светлая будучыня, без войнаў, голаду і несправядлівасці. Мысленны Раскосаў усміхаўся, ціснуў далонь Іванову і заставаўся жывы. Так, бясконца разважаючы, лейтэнант Іваноў дайшоў да ўскрайку закінутага гораду. І пасля ўсіх сваіх думак ён не здзівіўся, што адзіны будынак, што захаваўся амаль цэлым у гэтым раёне, апынуўся бібліятэкай. Побач з галоўным уваходам стаяў помнік чалавеку ў доўгім адзенні, які ў паднятай руцэ трымаў кнігу. Што гэта, калі не знак сусвету? Мясцовая мова падалася Іванову смешнай. Гэтая «і» з кропачкай, ды дзіўная літара «у», нібы з капелюшам, якую немаведама як вымаўляць. Але Іваноў хутка прызвычаіўся і засвоіў новую для сябе мову, бясконца чытаючы захаваўшыеся ў бібліятэцы кнігі. Час ад часу хлопец выходзіў на пошукі ежы і аднойчы нават дайшоў да сярэдзіны горада, дзе рэшткі моладзі стварылі рэстарацыю і кармілі ўсіх гарачымі лусцікамі. Моладзь трымалася жвава і ўпэўнена. Яны яшчэ нагадвалі дзяцей, якія нарэшце пазбавіліся бацькоўскага кантролю і цяпер жывуць сваё лепшае жыццё. Але пры гэтым сачылі за парадкам і, сустрэўшы Іванова ўпершыню, распавялі спіс абавязковых правілаў. Маладыя дзяўчаты і хлопцы, якія, дарэчы, размаўлялі мовай бібліятэчных кніжак з тая самая літарай «у» з капелюшам,
Нагадалі Іванову пра бясконцую спрэчку з мысленым Раскосавым пра адукацыю. «Вось ім», – сказаў сабе лейтэнант, жуючы гарачы гамбургер новага пакалення. «Ім, хто працягне існаванне чалавецтва, ім, каго наперадзе чакае цяжкае жыццё, адукацыя будзе неабходна. Ім спатрэбіцца галоўны падручнік, які дапаможа пазбегнуць памылак папярэдняга чалавецтва. Кніжка з гісторыі выбуху, як яна ёсць». Гісторыя другая, недзе ў цэнтральнай частцы Беларусі. Ад першай гісторыі прайшло прыкладна 150-200 гадоў. Вясёлае ранішняе сонца заглядала ў невялічкае акенца і малявала на падлозе карункавыя ўзоры ценем ад фіранкі. Дарота, расклаўшы свае рэчы на ложку, разгублена азіралася на іх, што ёй сапраўды спатрэбіцца ў дарозе. А што з'яўляецца рэчу, да якой прыкіпела маладое сэрца? Пакой. Любімы пакой. Утульны ложак, шафа, якую яны фарбавалі калісьці даўно яшчэ з татам. Іх не забраць з сабой. Але ўсё гэта назаўсёды застанецца ў памяці. Дарота прыставіла зэдлік да шафы і выняла з верхняе палічкі аловак і стары нататнік, які яны з сябрамі знайшлі ў горадзе, у краме канцтавараў, пра якую часта згадваў спадар І ў сваіх запісах. Дзяўчына перагарнула старонкі з ранейшымі малюнкамі і зрабіла некалькі эскізаў. Дарота хацела адлюстраваць на пажоўклыя паперы свой утульны пакойчык, шматлікія падушачкі, саламяную куклу Тэклю, якую Дарота зрабіла разам з матуляй яшчэ ў дзяцінстве. І акенце, якое штодзённа і нават у непагадзь радавала дзяўчыну чароўнымі і ніколі аднолькавымі пейзажамі. Дарота спынілася, калі на чарговы малюнак пачалі ліцца слёзы. Трапяткое і ўсё яшчэ дзіцячае сэрца ўсхвалявана білася, і цяжкі горкі боль разліваўся ў грудях. Страшна. Дароце было страшна пакідаць сваё звычайнае жыццё, сваю хату і любімую матулю. У пакойчык увайшла Барця. Яна ўбачыла заліты слязьмі твар дачкі і кінулася абдымаць яе. «Я дамоўлюся з правадыром», – лапатала Барця, і гарачыя слёзы беглі па загарэлых шчоках. «Я не пайду служыць у старэйшыны. Я прыдумаю штосьці, абы толькі ты засталася дома. Яны злуюцца пакуль, але яны супакояцца, і ўсё будзе як раней». На гэтых словах Дарота адхінулася ад маці і зазірнула ёй у вочы. «Адзін вечар нічога не зменіць у меркаванні людзей», – зразумела раптам дзяўчына. Старое і знаёмае лягчэй успрымаецца за праўду, чым нешта новае, нават калі тое новае і ёсць праўда. Дарота выцерла твар, падышла да ложку і выцягнула з-пад падушкі кніжку ў драўляныя вокладцы. «Маці, я ўсё адно пайду», – сказала дзяўчына. Голас яе дрыжаў ад задушаных у горле слёз, але гучаў упэўнена. «Я буду сумаваць па табе і ведаю, што і ты будзеш. І таму я прашу цябе прачытаць яе». Дарота ўсунула кніжку Барці ў рукі. «Асабліва, калі табе будзе цяжка і балюча. Можа, так мы паяднаемся з табой у нашых думках». Дарота паднялася на пальчыках і пацалавала матулю ў лоб. «Я разумею, што вам неабходна збірацца на сходах», – працягвала Дарота, складваючы свае рэчы ў мех. «Хочаце ствараць традыцыі, стварайце, але такія, у якіх будзе лягічнае і абгрунтаванае тлумачэнне. І не рабіце з іх культу. Распавядайце праўду, але не абавязвайце ўсім слепа верыць у яе». У дзверы пагрукалі. Дарота выйшла на ганак, на двары яе чакалі верныя сябры і іх бацькі, што, ледзь стрымліваючы слёзы, прыйшлі праводзіць дзяцей у шлях. Мара паднялася па сходах і абняла сяброўку. «За лясамі нас чакае цэлы нязведаны свет», – прамовіла Дарота. «Прыйшоў наш час напісаць працяг кнігі спадара І», – адказала ёй Мара. Дарота радасна усміхнулася сяброўцы і правяла рукой па марыных кароткіх валасах, якія прыемна казыталі далонь. Барця выйшла на двор следам і вынесла дачцэ яе рэчы і пакунак з ежай у дарогу. Яна здзіўлена агледзела наведвальнікаў і раптам перамянілася. Барця зразумела, якой моцай і воляй надзяліла яе дачку прырода. А можа, гэта яны з мужам выхавалі сваю Дароту мужнай і смелай дзяўчынай, якая не пабаялася парушыць звычаі іх маленькага селішча Слаўя, сабрала вакол сябе прыхільнікаў і збіраецца разам з імі адправіцца ў чужы і невядомы свет, каб знайсці адказы на ўсе пытанні. Барця выцерла слёзы, што знову набеглі на вочы, абняла дароціных сяброў і загадала: «Клапаціцеся адно пра аднаго. Вы сям'я і разам адолееце ўсе выпрабаванні, якія заспеюць вас на шляху. І абавязкова вяртайцеся дамоў, а мы вас будзем адчакаць».
Ужо за варотамі Дарота азірнулася на дом. На ганку стаяла маці і з гордасцю глядзела дачцэ ўслед, а да грудзей яна прыціскала кніжку з гісторыяй, як яна ёсць.